Ну вось набыў я сабе Xbox. Цікава, з чыяй падачы? З таго, што табе нечага было рабіць, такі Вадзім, набудь Xbox. Як это заўсёды апыняецца. І я такі, ну добра, набыў сабе Xbox, каб гуляць у гульню, якую я не хацеў набываць на Nintendo Switch, таму што яна каштавала $20, таму я набыў Xbox за 300 евро. Набыў сабе геймпад за 10 евро і пагуляў бескаштоўную гульню. Я такі, цудоўна. Гэта він, ведаеш. Я такі, ну а чаму бы і не? Чаму бы і не? А я такі учора, ці пазаўчора, трэба паглядзець, што ў геймпасе з'явіўся Скорн, спампую Скорн, і вось у мяне такая тэма, што я пагуляў у Скорн, і я не адчуваю ад гэтай гульні нічога, таму што я за яе нічога не заплаціў. Мне здаецца, гэта той трабл, аб якім мы размаўлялі, я не памятаю, якім выпуску, але мы размаўлялі аб тым, што бескаштоўныя ігры не так цэняцца, як ты адчуваеш ігры, якія ты набыў за свае грошы. І таму у цябе няма такога, што вось мне трэба гэта прайсці, бо я гэта набыў. У мяне такое было ў першы дзень, калі вось ты пры мне адчыніў геймпас ужо на маім Xbox, і я такі вау! Колькі ўсяго? Колькі гульні, колькі ўсяго цікавага. Я спампаваў гульню, якія я доўгі час хацеў пагуляць, і я такі Мне такое з Immersive Sim ад Bethesda, як он называўся? Prey. Вось з Prey у мяне такая тэма, таму што я вельмі шмат часу хацеў прайсці Prey, і ён мяне так мінаваў, а мне вельмі падабаюцца Immersive Sim, і я бальшы такі фанат Bioshock. І пасля гэтага я адчыніў Prey, пагуляў просто пачатак гульні, такі, не хочу. Але ведаеш, што я вельмі зараз добра рублюся адава ў Halo Infinite, у мультиплеер. Так, я ведаю. І ён мне вельмі даставляе. Я аб гэтым ведаю. Ну так, тому що ти са мною не хочеш гуляти у яго. Бо шутери на консолях гэта фу. Я не разумею чагось у цябе. Я не ведаю, мне цяжка кіраваць на джойстике у шутарах. Я памятаю. Я учора спампаваў сабе батлу трэцюю. Я такі, ну, успомню, узгадаю, як гэта было. Я пачаў смактаць з першай хвіліны. Ты мультиплеер зайшоў? Не. Я ў кампанію зайшоў, я такі, а як? Я такі, добра, вось, потым я пайшоў у анбакінг, цудоўная гульня, медытатыўная, індюшаціна, цуд. Я такі, вось такія гульні мне трэба. Мне здаецца, што вось маі гульні на кансолях, гэта, ведаеш, які-небудзь Life is Strange, які-небудзь Tell Me Why. TSO, Tell Me Why, вось штосьці... Дарэчы, Tell Me Why з'явіўся ў геймпасе, ты таксама можаш яго прайсці, як і Life is Strange. Але Tell Me Why яна цалкам на ангельскай мове. А у мяне з ангельскай мовай вельмі не вельмі. З перакладчыкам. Ну, толькі калі так. І сёння я спампаваў сабе TES онлайн. І я такі, так, у гэта я, мне здаецца, буду гуляць. Я вельмі доўгі час хацеў пагуляць у Forza Horizon. Яна таксама ёсць у геймпасе. Я яе спампаваў. Стварэнне персанажа ў Forza 5 гэта, крыху крынж. Там такі крынж, там вось просто у цябе ёсць адразу гатовыя прэсеты гульцоў, і ты такі, добра, а тут ёсць звычайны белашкуры чалавек. Звычайны. Добра, струк з ім няма. Ідзем далей. Наступны пункт, ведаеш, там няма ніякіх такіх падрабязных да твайго твару, напрыклад, там нават колеры вачэй нельга выбраць. Навошта колеры вачэй у аўтасімулятары? Ну, вось мне таксама цікава. Але там можна выбраць слухавы апарат. Там вось асобны пункт слухавыя апараты. Там розныя слухавыя апараты. Добра. Наступны пункт гэта пратэз рукі. Потым ідзе пратэз нагі, і ўсё, стварэнне персонажа скончана. Мне гэта вельмі нагадвае тое, што было у EVE Online, таму што у EVE Online ёсць такі вельмі зручны стваральнік персонажаў, і ты там можаш усё зрабіць, толькі для таго, каб у цябе была аватарка. Толькі аватарка. Ты ніколі не ўбачыш свайго пілота. Можа быць, калі-небудзь я далучу клаву та мыш і спампую Хейла. Ну давай, чаго не. У цябе ёсць і клава, і мыш, і ёсць уже Halo на Xbox. Я цябе учора ўсё там наладзіў. Ой, няма часу, слухай, там TSO столькі ўсяго трэба зрабіць. Вось я чакаю, калі з'явіцца Animal Crossing ці якісьці аналог, каб... Таму што я заўсёды... Я ўсё роўна гуляю свой Nintendo Switch, таму што кожны дзень трэба заходзіць, глядзець, колькі каштуе рэпка. Яшчэ мне на Xbox спадабалася No Man's Sky, гэта зразумела, бо гэта, велізарная песочніца, просто...
сусветнага маштабу. Я такі, цуд, я буду гэта гуляць. Але мяне здзівіла тое, што я толькі даведаўся. Ось мой велізарны факап по кансолям. Я набыў сабе Nintendo Switch, Genshin Impact не выйшаў. Я набыў сабе Xbox, на ім таксама няма Genshin Impact. Мне здаецца, его ўвогуле на кансолях няма. На PlayStation ёсць. На PlayStation ёсць. Ну тады ты ведаеш, што рабіць. Набывай сабе PlayStation. Ніколі, не, дзякуй. Ой, мне здаецца, што гэта, ведаеш, апошні запіс без нашага перапынку, таму што мне здаецца, што наступны падкаст я не буду пісаць, таму што я ўжо вельмі цяжка захварэў і зараз я вельмі цяжка размаўляю. Таму што восень пачынаецца і у мяне заўсёды так, пачынаецца вясна, у мяне пачынаецца алергія, калі пачынаецца восень, я пачынаю хварэць. У мяне тое ж самае, але не з алергіяй, а ўвесь час, ведаеш, пасля лета, як толькі яно канчаецца, адразу наздра адна такая. Гудбай, да відзення. І ты ходзіш такі... Праблема старых гікаў. Всем прывітанне, сябры, першы гікаўскі ў студыі, ўжо ведаеш 20 раз. 20 раз мы ўсё ж такі... Юбілей? Да, дажылі да гэтага, таму што ёсць такая тэма, што людзі не вераць у падкасты, пакуль іх няма 20 выпускаў. Вось мы цяпер падкаст усё ж такі. Цяпер мы не бог, у нас вераць. Хочу вам нагадаць, што у нас ёсць цудоўнейшы тэлеграм-канал з навінамі. Як нехта, мне здаецца, Лекса Барада напісаў, што мы самы найбуйнейшы падкаст на беларускай мове на айцішную тэматыку. Ой, як прыемна. Як прыемна. Вось, яшчэ вы можете дадаць нам каментары пад выпуск. З гэтага выпуску мы пачынаем адказваць на ваши пытанні. Яшчэ вы можете дадаць цудоўныя адзнакі да нашых падкастаў на платформах Apple Podcast і Spotify. Нам гэта будзе вельмі важка. Радзьце нас сваім сябрам, бацькам, друзям. Хамічком. Пагнали. Слухай, ну давай у гэты раз не будзем пачынаць з навіну, давай пачнем з пытанняў, якія нам даслалі нашы даражненькія слухачы. Дзміцер піша, адкуль вы і дзе зараз жывеце? Я з маленькага горада ў Гомельскай вобласці пад назвай Лоеў. Цудоўны гарадок на, мне здаецца, там 6-9 тысяч жыхароў. Не буйны. Не буйны, так. Вельмі не буйны, я б сказаў нават. А яшчэ ён на мяжы знаходзіцца. Ну, я не так на мяжы. Ну, ось, калі глядзець геаграфічна, то стаіць мой горад, цячэ Днепр і пачынаецца Чэрнігаўская вобласць. Вось. То бок можна глядзець на Украіну. Так. На украінскія леса, я б сказаў. А вы там не камунікавалі з украінцамі летам, якія купаліся ў Дняпры? Не было такога не было. А у нас быў час, калі вось до 2013 года, мне здаецца, увесь час так было асабіста зімой, калі рыбакі выходзілі на лёд. Вот, яны там з Украіны пераходзілі там да нас, там сябравалі, ўсё было добра, цудоўна. Я памятаю, што нават калі у нас былі святы, напрыклад, у нас быў празднік, які называўся «Тры сястры». Гэта Беларусь, Украіна та яшчэ адна краіна. Тэрарыстычная. І у нас, каб ты разумеў, на плошчы галоўнай у нас стаяць вельмі шмат танкаў, пушак, вось гэтага ўсяго. Я разумею. У нас быў прыказ па гораду, што нельга наводзіць зброю ў бок Украіны. Вось нельга. Ты мусіш вось проста прама. Вот лева. Ты не можаш, бо там Украіна ўжо. Ты можаш толькі вот прама ці направа. Направа ўсё ж таки можна. Направа так. Там стаяў гэты, як яго, райсполком. Цікава. А яшчэ у нас Ленін на Украіну паказвае. Таму што ён яе стварыў. О, паглядзі, я зрабіў. Калі што, не. Я нарадзіўся ў не такім уж маленькім горадзе, нарадзіўся ў Магілёве. У Магілёве скончыў школу, у Магілёве скончыў універсітэт. Зараз мы жывем у горадзе Вільнюс, Вільна, як мы яе клічам. Краіна Літва. Да, краіна Літва. Яна нас прыняла як дом, і мне здаецца, што пакуль што яшчэ мы будзем жыць у Літве і нікуды не з'язджаць. Так. Ну, такога ў планах у мяне няма. У мяне бацькі пытаюць, ці, ну, можа, далей хочаш там да Нямецчыны, да Англіі, такія. Не. Я таксама пакуль не ведаю. Не, і тут добра. Таму што я ўжо паспеў пажыць у некалькіх краінах, і Літва гэта не першая краіна, дзе я жыву, і мне тут усё спадабаецца. Таму што, ведаеш, падабаецца таму, што тут вельмі ўсё нагадвае Беларусь. Так. Гэта вось гэты бруталізм, гэта, ну, пачнем з таго, што калі вы жывеце ў Вільнюсе, у вас ніякіх не будзе траблаў з мовай.
бо вельмі шмат, мне здаецца, адсоткаў 80 Вільнюса, ён размаўляе на зручнай мове. Вось, назовем гэта так. На расійскай ён размаўляе. І вельмі шмат, напрыклад, людзей, якія лічуць сабе палякамі, якія размаўляюць па-беларуску, якія размаўляюць на трасянкі, я б сказаў. Ось, яны размаўляюць на ёй. Такая цікавая трасянка паміж польскай, беларускай, літоўскай. Тутэйшая, так. Ты ж ведаеш, што пан Юзак, мой гаспадар, які здае мне кватэру, ён таксама размаўляе так, і я з ім заўсёды размаўляю па-беларуску, і ніколі ў мяне не было ніякіх пытанняў, таму што ён вось польску, літоўску, руску, украінску, ён проста ўсё разам называе расійскай мовай. Для яго няма ніякай розніцы. Ну ён такі, не хоча кідаць камень у яго агарод, але... Не, добры мужик. Ён добры мужик, але ён пра расійскіх так, тут шмат каго ёсць такіх. Так, вельмі шмат тых, хто вось падтрымлівае ўсё, што робіць. Калі што, у Літве ёсць людзі, якія вераць у тое, што літоўскай мовы не існуе, што Літва — гэта частка Расіі і павінна быць часткай Расіі. Ему кажуць лабас, ён такі... Не, мне больш цікава, што такія людзі, яны са сваімі дзецьмі размаўляюць па-літоўскі, і у іх дзеці не ведаюць расійскай мовы. Больш за ўсё цікава гэта. Слухай, яшчэ Алекс пытае, ці будуць музычныя падборкі? У нас была ідэя стварыць музычную падборку. У мяне да сіх ёсць такая ідэя. Ну, вось, але мне здаецца, будзе такая маленькая інтэграцыя. Такая падборка беларускай музыкі ўжо існуе. Так. І яе робіць канал Клік. Вось, там ёсць беларуская музыка. Там не ўся беларуская музыка, якую, напрыклад, ведаем мы, бо у нас... І сам канал расійскамоўны, ці што? Ну, сам канал, так, расійскамоўны, але, як мне здаецца, ён казаў тым, што ён будзе яго пераводзіць на беларускую мову. І там нема, напрыклад, як я зразумеў, я так аднім вокам паглядзеў, там нема цяжкай музыкі. Ну, там увогуле хлопец па андэграунду не сечэ, так. Таму што я бачу такія рэлізы моцныя, што... Так. А беларускай цяжкай музыкі яе шмат. Вось у мяне была ідэя такая. Таксама ёсць цудоўны тэлеграм-канал, які прям, ось ён за андэграунд, мне здаецца. Гэта беларуская музыка. Так, і там не шмат падпісантаў зараз, там 839 падпісантаў. Не шмат для асабістага блога. Ну так, і ён вось прям кожны альбом, які ён выкладвае, ён яго раскладае, што ў яго гэта звязана з якімсьці вось успамінам асобным, што вось, напрыклад, гэты альбом ён слухаў там, калі былі пратэсты нетуніяцаў, марш нетуніяцаў, прыблізна. Стварыць сваё, я не ведаю, ці патрэбна гэта зараз, калі ёсць. Я заўсёды хацеў музычны падкаст, але ёсць праблемы са Spotify, таму што Spotify кажа, што музычныя падкасты гэта ім не трэба знаходзіцца на Spotify, таму што калі вы робіце музычны падкаст, тады агулам сачыняеце ўсю гэтую музыку, выкладваеце як артыст на Spotify. Таму, а ў нас на Spotify шмат слухачоў. Таму мне падаецца, можна было б зрабіць спешл 1-2 выпуска з якой-небудзь крутой цяжкай музыкай з Беларусі. Не толькі з цяжкай, таму што я ведаю, для мяне такое адкрыццё гэта дах. Таму што звонкі, так. Для мяне гэта я такі вау, так можна было. Вось, мабыць, як спешл, мабыць, як калаба з кімсьці у нас будзе такая падборка. Михаил Каралевич пытаецца, як дайшлі да таго, што пачалі запісваць падкасты. Як вы дакаціліся да гэтага? Сядзелі аднойчы, пілі піва. Безалкагольнае, так. Ну, я на той момант яшчэ алкагольнае. І Лёша такі, а давай створым падкаст. Я такі, які? І ён такі, а палітычны. Таму што трэба сказаць, што да гэтага ў нас быў палітычны падкаст. Так. Мы ў падкасты не дзевственнікі, калі што. Мы рабілі яго колькі год, мне здаецца. Ну, да, здаецца. Яшчэ ў нас быў адзін непалітычны падкаст, які замяніць расстрэлам. Шмат людзей, якія прыйшлі замяніць расстрэлам слухаць першы гікаўскі, кажуць, што першы гікаўскі гэта і ёсць замяніць расстрэлам. Ну, слухай, у нас, наколькі я памятаю, у нас галоўная канцэпцыя была ў тым, каб перанесці замяніць расстрэлам, яго перакласці на беларускую мову та дадаць чагосьці гікаўскага. Ну, у нас гэта вось яксьці вельмі добра атрымалася. Хто там?
Так, цалкам ідэя, гэта была ідэя Лёшы. Ён прапанаваў, я ўвесь час на ўсялякія яго авантуры, я такі, так, я ўпісваюсь у гэта. І хочацца дадаць, што назва першы гікаўскі гэта не таму, што ён самы лепшы, а таму, што ён першы. Таму што я ўноч не мог заснуць і шукаў які-небудзь гікаўскі падкаст на мове, каб просто паслухаць што-небудзь. І я знайшоў толькі адзін падкаст мёртвых, гэта падкаст Кукумбы, і Кукумба больш распавядала пра серыялы та кіно. Мне было гэта, як ты ведаеш, я не гляджу кіно і не гляджу серыялаў, я гляджу гэта толькі для падкаста, таму што ў звычайным жыцці мне гэта не цікава. І вось так з'явілася ідзея зрабіць першы гікаўскі. Дагэтуль у нас быў падкаст «Што за жыццё?». Гэта быў рускамоўны падкаст о навінах палітыкі. Потым чуць пазней ці ў адзін час, мне здаецца, з'явіўся падкаст «Замяніць расстрэлам». Гэта падкаст, дзе мы з Лёшай размаўлялі аб всялякім, проста сидячы ў яго дома уначы. Потым мы прыйшлі да таго, што трэба стварыць першы гікаўскі. І гэта, вось, зараз вы яго слухаеце. Якія планы на будучыню праекта? Слухай, тебе есть планы на будучыню? Я б хацеў сказаць, што я бы вельмі хацеў рабіць стрымы, но не стрымы з гульнямі, а стрымы, дзе мы вось у жывым эфіры записываем падкаст, адказваем на пытанні слухачоў і так далей. Але пакуль што у нас няма сваёй студыі, мы пішемся. Я гэта, канешне, клічу студіі, да, но гэта твоя кватэра. Так. Вось, што галоўнае змянілася замяніць расстрэлам, што не перацякло ў першы гікаўскі? Мы больш не пішемся ў мяне дома, а пішемся ў цябе дома. Ад яго стуляў вельмі баліць дупа. Яны вельмі незручныя. І я такі, вось, і, тобто, усё пытанне ў тым, што нам патрэбна сапраўдная студыя, і ўсё. Пакуль што ў нас няма ніякіх сродкаў на гэта. І... вельмі цяжка зняць офісны пакой у Вільні. Так, каб ён каштаваў не 3 мільярды $. Так. Бо ты можаш знайсці пакой там 10 квадратаў, але ён будзе каштаваць 500 евро. Як мінімум. Як мінімум. Так. І ты такі, а за што? Таму што 500 евро гэта яшчэ добра. Я памятаю, што калі мы з табой шукалі офіс, мы 500 евро яшчэ разглядалі як варыянт. Так. Таму... І то нічога не знайшлі. Калі ў каго ёсць пакой, памяшканне, так, мы можам за яго плаціць, але не 500 евро, прабачце. Мы пішем раз на тыдзень і мы вельмі бедныя. Так. А дагэтуль я казаў, што ось набыў сабе Xbox. Таму няма грошай на памяшканне. Мы набіваем гульні. Чалавек з нікам «Пакармі коня» нам піша. А вы яшчэ кажаце пра гульні ад першага твару змест ад першай асобы? Так, заўсёды. Я не ведаю, твар лицо. Я пра гэта стаўлюся так, што мы ўсё ж такі не падкаст на беларускай мове, мы падкаст на беларускай трасянцы, таму што мы навучаемся разам з вами. Мне здаецца, што усім зразумела, што мы не радзіліся і не пачалі размаўляць адразу па-беларуску. У нас быў шмат часу, калі мы размаўлялі толькі па-расейску. Потым з'явілася 25 гадоў. У мяне з'явілася ангельская мова потым, а только потым беларуская. І зараз я раблю галоўную ў сваім жыцці беларускую мову. Так, чалавек з нікам Рудзі. Хто б гэта мог быць? Пытае, калі відэафармат. Калі да нас прыйдзеш, тады і запусцім. Адказалі. Вайл Еце пытае, калі Дыскорд ці ўжо ёсць? А навошта? Можна создаць дыскорд, каб размаўляць. Калі будзе некалькі чалавек, якім захочацца з намі павісіць у галасавым чаце, ці пагуляць з намі разам у гульні, ці проста паперапісвацца. У нас ёсць... У такім выпадку так. У нас ёсць суполка, у якой ніхто не піша, якую мы не ведзем, но калі што, мы можам зрабіць суполку і рабіць у гэтай суполкі аўдыёкомнаты, і мне здаецца, гэта было б тое ж самае. Я не зусім разумею дыскорд. Ты карыстаешся Дыскордом? Я ім карыстаўся 2 разы, і для мяне гэта вельмі такая цяжкая аплікацыя. Вось, мне зараз ще і з аплікацыю прилетіць. Я яе не лічу якосці зручнай. Так, мажліва, для кагосьці, хто там гуляе ў ММО, гэта вось самы цуд. Я доўгі час... TeamSpeak. Я такі хацеў сказаць, я доўгі час карыстаўся ТС-ам, і я такі, добра, перайшоў Дыскорд, гэта той же самы TeamSpeak, плюс-мінус. Але з функцыямі сацыяльнай сеткі. Так. Я такі, добра, але не, мне такое не. Я вельмі зачынены ў сябе чалавек,
і таму мне цяжка сядзець з кімсьці вось, каб шмат людзей, якіх я ніколі не бачыў, якіх я не ведаю паімённа, толькі вось я бачу іх нікі, мне вельмі цяжка так размаўляць з кімсьці. Я такі, можна не трэба, можна я пайду там у соло-гульню якую-небудзь пагуляю. У тебя гэта датычыцца і ММО так же сама? Таму што ў мяне з ММОхамі ніякай праблемы няма. Слухай, у мяне не было ніякай праблемы да таго моманту, пакуль у WoW не ўвялі аўтападборы на рэйды. О, так. Дагэтуль я размаўляў з усімі. А потым я такі... Мне здаецца, што гэта адна з тых рэчэй, з якіх WoW згаўніла, Таму што аўтападбор ён злайняў усю сістэму, таму што больш не трэба гільды, больш не трэба нічога. Так. Але WoW гэта была вельмі сацыяльная гульня. Проста я да сіх камунікую з людзьмі, якія са мной гулялі ў WoW. Ведаеш, што у нас такая добрая кампанія атрымалася, і адзін з хлапцоў, ён, напрыклад, ён стварыў нашу гільдыю, і ён ажаніўся на дзяўчыне, якая ў гэту гільдыю потым вступіла. Яны так пазнаёміліся, даведаліся, што яны з аднаго гораду, пачалі проста гуляць разам, а потым яна выйшла за яго замуж. Калі б гэта была гісторыя з EVE Online, то яна б яго на канцы яшчэ і убіла і аграбіла. Ну так. А потым бы выяснілася, што гэта ўсё Гунсворд. Ой. Не разумееш ты жарты з Евы? Чаму? Гунсворд гэта ж самая велізарная гільдыя. Адна з. Ну так. Ну што, мілагучна пытаю у нас таксама. У мяне таксама ёсць пытанне да мілагучна, але добра. Калі жывы эфір? Этэр. Вось я даведаўся, што эфір гэта этэр. Этэр? Гэта... О! Прабачце. Калі? Я думаю, ведаеш, што зрабіць у суполкі, ну, у першым гікаўскі, не ў самой суполкі, а ў канале зрабіць аўдыёкомнату, каб мог прыйсці любы чалавек з намі паразмаўляць, і мы б зрабілі шоу-ноты як на запіс падкасту, паразважалі з табой аб тым, што зараз праісходзіць у гульнявым міры ці ў гікаўскім міры, і пасля гэтага проста пакамунікаваць з людзьмі, якія прыйдуць нас паслухаць, каб яны не толькі слухалі, а яшчэ з намі размаўлялі. Так што калі ёсць жадаючыя, якія хочуць впісацца, мы можам зрабіць дадзены выпуск з слухачамі падкасту, чаму не. Ці ведаеш увогуле зрабіць гэтую, як усе зараз пачалі рабіць кружочкі? Да кружочкаў я, ведаеш, я стаўлюся так, мне просто нечага распавядаць будзе, і плюс я набраў столькі вагі, у мяне атрасла барада, што я зараз, ведаеш, выглядаю як нейкі мужик. Ну так. Калі што, мы можам просто аднавіць нашу суполку, і каб людзі прыходзілі туда. Калі ёсць жадаючыя з намі паразмаўляць пра што-небудзь на гікаўскія тэматыкі та іншае, то добра. Кідалі ж учора ці пазаўчора быў хлопец, які кідаў вялікую суполку, дзе тусуюцца людзі, якія вывучаюць лацінку. Гэта такі жах, слухай. Чаму жах? Мяне гэта налякала. Ну, гэта вельмі радыкальна, як мне падаецца. Ён такі, типа, ніколі не размаўляю. Не, ты пра тое, што ён сказал. Нет, я пра тое, што існуе суполка, дзе людзі перапісваюцца лацінкай, гэта ж добра, таму што гэта яшчэ адзін правапіс, які трэба вывучаць усім, каб нас ніхто, блядь, не разумеў. Каб нават беларусы не разумелі. Ну так. Ну што, на гэты раз з пытаннямі скончана. Дасылайце яшчэ што-небудзь к новаму выпуску, ці застаўляйце каментары к гэтаму ў тэлеграме ці ў нашым твітары, і мы на ўсё адкажам. Так, дзякуй. Слухай, тут такое здарылася. Doom запусцілі ў нататніку для Windows, які пры 60 фэпасах. Я не ведаю, чаму кагосьці гэта навіна здзівіла. Таму што, мне здаецца, Doom ужо запускалі на ўсім. Я памятаю, што быў тэст на цяжарнасць, быў прынтер, утюг быў. Што яшчэ? Тэст на... так. Doom гэта добра, ўсё цудоўна, яго запусцілі зараз на нататніку, цуд. Засталося дачакацца аднаго, калі Genshin Impact запусцяць на Nintendo Switch. Я прыйшоў да выніку тое, што, гэта не моя гульня, яна лайно, мне не падабаецца. Да відання. Мне здаецца, што распрацоўшчыкі Дума, калісьці, калі яны, мне здаецца, у 96-м ці 97-м годзе выклалі код гульні у сеціву, і яны просто не ведалі, што яны парадзяць, таму што ніхто... Вот я б зразумеў, калі б гульню пачалі дапіліваць, там з яе ўбралі все багі, але
Ну яна такая небаганая зусім была. Чаму там багавацца? Не, просто ты, мабыць, гэтага не ведаеш, але код Дума лічыцца вельмі добрым. Таму што па гэтаму коду я бачыў стрымы, дзе розныя распрацоўшчыкі вывучалі, як быў напісан Дум, таму што он вельмі добра напісаны. Вось. І мне цікава, што на чым яшчэ, што можна уявіць сябе такое, што вось ніколі б на гэтым Дум не запусцілі, але на калькулятары ўжо было. На калькулятары было. Род подкасту? О, на родкастеры. Так, на нашым падкастерскім пульце. Вось, ну, добра, будзем чакаць, будзем сачыць за навінамі пра Doom. Ведаеш што? Яшчэ пацан, які гэта зрабіў, Сэм Н. Чет, яго нікнейм, ён жа выклаў 2 відосы на YouTube і больш нічога. І гэта так разляцелася. Пацан просто не ведаў, што яго будзе такі велізарны хайп, што усе сродкі масавай інфармацыі ў міры напішуць пра яго. І гэта цуд, конечно, што Doom можа зараз толькі ўвагі прывлекаць. Так, да сіх ты калі мог заўважыць тое, што кожны раз, калі Doom запускаюць на чымсьці новым, на якім, ну, такі, все такі, а хіба не запускалі ўжо? Мне здаецца, было, не? І гэта такі велізарны хайп, гэта цудоўна. Тое, што такая гульня, і ўжо там колькі гадоў. Да шмат, яна старэйшая за нас. Конечно. І да сіх ніхто не перайшоў там на трэці Doom, які трэба запусціць 10 там. Ведаеш чаму? Таму што трэці Doom трэба проста забыць, што ён існаваў. Адпусці і забудь. Тут у Філа Спенсера, калі ён выклаў фотаздымак і павіншаваў усіх з 25-годдзям серыі Fallout, у яго на полке заўважылі воблачную прыстаўку. Хмарную. Ці воблачную? Воблачную! Ты ж выясніў. Мне струкоў насавалі за хмарную. Мне такі... Добра. Гэта твіт, які набраў больш всяго падабаек. У мяне у Твіттері, у маём аккаунце, не пра майго кота. Не, пра тое, што я спытаў. І мне насавалі струкоў. Ну так вось, у яго знайшлі кансоль Xbox для воблачнага геймінгу. Яна такая маленькая, вельмі цікавая, яна выглядае як Xbox Series S, толькі, ну, я не ведаю, як палова ад яго. Нагадвае, вось ведаеш, просто прыстаўку для тэлебачання, які мне гэта вось на нагадвае андроідах. Чамусьці, ведаеш, гэта была б крыху большая версія Nintendo 3DS. Вось, мне здаецца, што гэта просто крыху большая версія гэтай прыстаўкі. Таксама, можа быць, яна адчыняецца, воблачны геймінг, усе дзелы. Не, гэта просто падлучаецца к тэлевізору, і таму што ёсць... Гэта просто станцыя? Так, гэта станцыя для воблачнага геймінгу, і яна будзе каштаваць $99, з ёй будзе давацца кантролер для Xbox, і яна будзе існаваць толькі для таго, каб гуляць у гульні з геймпасу. Ага. Я вось не ведаю, як яны вырашылі тое пытанне, ці можна на ёй набываць гульні, ці нельзя, таму што мне падаецца, што шмат гульняў з Xbox маркета падтрымлівае клауд-геймінг, таму што я вось калі лажу, там амаль што ў кожнай другой ці трэцяй падтрымка ўключана. Ну там пытанне больш у тым, у якой якасці гэта ўсё ідзе. Напрыклад, той же самы, ну вось возьмем Switch, там таксама ёсць воблачны геймінг, там ёсць кантрол, які вельмі цудоўны. Але ён гэта ўсё не карыстаецца попытам. Так, але кантрол у воблакі ідзе вельмі цудоўна. А напрыклад, той же самы Стражы Галактыкі, яны вельмі дрэнныя воблакі. Ну так. Бо яны ўвесь час глючаць, яны дысканекцяцца і так далей, і так далей. З зачыненнем Google Stadia стала цікава, ці гатовы людзі да воблачнага геймінгу. Але ж Google Stadia зноў адчынілі. Ну, там як яе адчынілі і як яе зачынілі? І чаму не? Слухай, людзі гатовы, так? Таму што існуе гэты GeForce Now ад NVIDIA, і ён карыстаецца вельмі вялікім попытам, і там усё вельмі, ну, вельмі добра справа. Я ўвогуле кажу, што ведаеш, чаму зачынілася Google Stadia. У Stadia не было зразумела, за што ты плаціш грошы. Таму што ты плаціш грошы толькі за воздух, ты не атрымліваеш ніякай фізічнай копіі гульні, нічога. Даже ў маркеце не атрымліваеш гэту фізічную копію. І ты, там же была такая тэма, што ты гульні бярэш у аренду.
І вось цікава, як будзе тое, што вось людзі вельмі добра смірыліся з тым, што яны плацяць за геймпас. Таму што геймпас ім не прынадлежыць, калі ён адрубаецца, то ты не можаш гуляць у спампованыя гульні. А зараз вось цікава, як гэта будзе абыграна далей Xbox-ам. Я вось ведаю, што я зараз болей ад Xbox-а чакаю ответку да Nintendo Switch, каб яны выпусцілі якую-небудзь партатыўную кансоль. Таму што мне здаецца, што партатыўная кансоль з геймпасам гэта просто киллер. Былі калісьці чуткі про тое, што геймпас запусціцца на Nintendo Switch, гэта было ў той час, калі Microsoft партыравала Ori and the Blind Forest і яшчэ частку сваіх эксклюзіваў для Nintendo Switch. І вось, канешне, вельмі цікава, як Філ Спенсер з гэтага ўсё... Я не кажу, што ён сліўся, таму што, канешне, ніколі б геймпас не выйшаў на Nintendo просто гэта не дазволілі. Але цікава, чаму яму не закранулася тая ідэя, што можна просто ўзяць і зрабіць сваю асабістую кансоль. Пытанне да Філа Спенсера. Але няхай яны паглядзяць на тое, што рабіла NVIDIA з NVIDIA Shield, і ніколі так не зробяць, як зрабіла NVIDIA, таму што форм-фактор у NVIDIA быў жудасны, гэта нейкі жах і так далей. Няхай гэта будзе якой-небудзь 3DS, няхай гэта будзе Nintendo Switch, нешта іншае. Струк з ім, няхай гэта будзе ад Steam Deck. Яшчэ Steam Deck я перажыў. Мне здаецца, што па форм-фактару гэта ўжо тут няма чаго казаць, бо Nintendo Switch яно задало той фармат форм-фактара, які мусіць быць у партатыўнай кансолі. Паглядзі на той же самы Steam Deck, паглядзі пресеты Steam Deck, якія варыянты. Усе яны гэта экран пасярод, збоку кантролеры. Всё. Так PSP такая ж самая была. Так. Гэта ж не тое, што Nintendo Switch. Так, гэта не Nintendo Switch, але вось так прям. Ты зразумеў, бо Nintendo дагэтуль што рабілі? Раскрывушкі? Так. Гэта такая першая кансоль у Nintendo, якая... Тады атрымліваецца так, Sony задалі фармат. Ці геймбой, таму што геймбой таксама быў. Куды мы катімся? Ты б таксама набыў, калі б яны вось такое выпусцілі. Таму што... Я не ведаю, а навошта? Я не лічу, што трэба набываць вот за гэтую прыстаўку за $99 хмарную. Воблачную, прабачце. Таму што для мяне больш карысна набыць Series S, таму што на Series S яшчэ можна глядзець фільмы, на Series S можна гуляць у гульню ў офлайне. Слухай Spotify, TV. Не, конечно. Так, слухай, калі ты хочаш добрую партатыўную прыстаўку, мне здаецца, у цябе такі два шляха. Ці Steam Deck, калі ў цябе ёсць грошы, ці Nintendo Switch. І час, каб наладжваць гульню ўсе. Так, ці Nintendo Switch, калі ты такі, вось у цябе есть камп'ютар, у цябе есть там цалкам цальная кансоль, Sony ці Microsoft, гэта не мае ніякага вось гэтага вось. І Nintendo, ты калі хочаш набыць яго, каб просто пагуляць у якую-небудзь індюшаціну цудоўную. Але я, вось, як я казаў раней, я не набываў гульню, якую я хацеў пагуляць на Switch'е, але я набыў, я спампаваў яе з геймпаса на Xbox'е. То застаецца, калі вось ты хочаш прям партатыў Steam Deck, але ён цяжкі. Ён не такі ўжо партатыўны просто. Калі ты на яго паглядзіш, таму што я яго патрымаў у руках і ведаю, што Nintendo Switch яшчэ як-неяк можна закінуць у карман, асабліва калі ў цябе Nintendo Switch Lite. А з Steam Deck'ам гэта так не працуе, таму што там толькі гэта ўсё ў кішэні, не ў кішэні, у партфелі якісьці ў торбу, толькі так існаваць. Steam Deck, каб насіць у хаце, каб ты мог у розных пакоях гуляць. Вось для гэтага, мне здаецца. Бо так яго кудысьці вынесці. Ён незручны, ён велізарны, як па мне. Цікава будзе пасачыць за тым, што ўвогуле зробіць Microsoft з гэтым, таму што да яе ніхто... Ведаеш, была такая... Не памятаю, як яна называлася, гэта была такая маленькая прыстаўка, якая падлучалась к тэлевізору, к ёй падлучаўся кантролер, і на ёй можна было гуляць у гульні з PS Vita на тэлевізоры. Не ва ўсі, таму што... PS Vita TV. Вось. Гэтая спроба яна ніяк не выйграла, таму што пазіцыяніраванне такой кансолі было ніякае. Паглядзім, як будзе. Я не бачу ніякага сэнсу набываць воблачную кансоль, асабліва, калі яна каштуе 99 центаў. Ой, центаў. Тады бачу. Калі яна каштуе $99, таму што, яшчэ там, вось, напрыклад, ты збіраў там 2 месяцы на яе, пазбірай яшчэ 4.
і набыць сабе цалкам вось кансоль з тым рахункам, што яшчэ невядома колькі будзе каштаваць гэтае ўсё воблака і так далей, ці будзе падпіска на гэты воблачны, ці калі ты страціш гэтую падпіску, ці будзе яна яксьці функцыяніраваць, а не просто вось у тебе будзе такі не, мне здаецца, што яна просто стаяць будзе, ты на ёй можаш глядзець YouTube, ты на ёй можаш там слухаць Spotify і ўсё. Ну TV. TV. То пачакай, падсабірай, то набудь сабе Xbox. Series S цудоўна, добра. Набываць сабе X вершн, мне здаецца, няма ніякага сэнсу, асабіста калі ў цябе няма якога-небудзь велізарнага тэлевізара 4К. Вось ты пра гэта сказал, у меня 4К тэлевізор, у мяне похеру на гэта, я на 2К гуляю. Ты пра гэта сказаў, і я вось зразумеў, што для мяне гэтае пакаленне Xbox, якое зараз існуе, гэта Xbox Series S, а не Series X. Таму што я вось цалкам асацыірую з гэтым пакаленнем толькі Series S. Таму што ў мяне нікога няма, хто бы набыў Series S у кожнага другога, а Series X ні ў аднаго. Ну, таму што, па-першае, гэта кошт, а па-другі, ну, так, там яна крыху мацней, але, ну, а сэнс. Мне казаў адзін хлопец, чаму ты набываеш сабе Series S, а не Series X? А я кажу яму, так у мяне манітор 27 дюймаў. Ну, які сэнс? Ну, там же 4К. Я говорю, ну, ты дурак? А вось ты бачыш розніцу паміж 4К і 4К? Таму што я вось увогуле не бачу. Слухай, мне здаецца, калі я... Я вось зараз ведаю, што я зраблю камінг-аут. Я не ведаю, калі 30 FPS, калі 60. Увогуле ніякай разніцы не маю. Не, ну FPS я магу адлічыць. Ну, я не тое, што я магу табе колькасці вось там сказаць, што вось гэта 24 і 5 FPS. А гэта вось 63 FPS. Ну, паміж 30-60 ты бачыш розніцу? Так, я бачу розніцу. Я не ведаю, як так адбываецца. Ой, слухай, а ты паміж герцамі бачыш розніцу? Не. Ну, вось. А хтосьці бачыць? Ну, так. Ну, яно добра. бачна. Ну, бо ты карыстаешся палову жыцця макбукам. Ну, так. Ну, у тебе там колькі? 144 адразу герца. А калі ты сядзеш за ноут які-небудзь 60 герцамі, ну, ты скажаш, што гэта за лайно. Навошта яно мне патрэбна. І, напрыклад, нават я, калі падлучаю свой MacBook да манітору, я бачу розніцу на іх. І вельмі велізарную, таму што ў мяне манітор, мне, як падаецца, ён у мяне увогуле не 144 Гц. Ну, конечно, 60. Так, а манітор 144, а MacBook 144 Гц. І я бачу розніцу ў іх. Яксьці так. Глядзіце, сістэма. Калі у вас ёсць 4К і шмат грошай, набывайце сабе либо плойку 5, либо Xbox Series X. Калі у вас гэтага няма, набывайце Xbox Series S. Ці Nintendo Switch. Ну, слухай, мне Nintendo зараз не прываблюе тым, што ў іх няма геймпаса. Таму што геймпас за 10 евро, і ты такі, усе гэтыя гульні маі. Калі што, можна набываць і праз Турцыю, і праз Турцыю гэта будзе каштаваць 2,49. Так. Слухай, тут Star Citizen купілі больш за 1,7 мільёна гульцоў. У агульнай складнасці яны нагулялі 36 мільёнаў гадзін. Яна яшчэ і не выйшла. Яшчэ? Ну, мне здаецца, ты мог бы сказаць проста, яна не выйшла. Да, мне здаецца, што яна ніколі не выйдзе. Я вось увогуле лічу, што Star Citizen гэта проста якісьці машынічны пузыр махлярны. Не. Слухай, ну, яны там нешта распрацоўваюць, але колькі год прайшло, ну, я вось мне веру ў гэта ніякай няма. Калі-небудзь, можа быць, гэтая гульня і выйдзе, яна будзе цудоўнай, ось там усе гэтыя No Man's Sky і якаясьці яшчэ таксама ёсць касмічная песочніца, яны ўсе будуць смактаць за глотам. Але пакуль што гэта робіць Star Citizen, але толькі ў плане геймплея. Бо ў плане фінансавання гульні гэта просто, ну, гэта феномен. Як гульцы укладаюць, з якога яна года робіцца ўжо? 2012 ці 2013, мне падаецца. Так. Калі яны на Kickstarter сабралі ўсё гэта. І да сіх у яе ўкладаюць грошы, ну, не распрацоўшчыкі, а ўкладаюць тыя, хто яе чакае. Яны же там амаль што кожны месяц праводзяць закрытыя імпрэзы для гульцоў, дзе паказваюць новыя розныя касмічныя караблі і прадаюць іх там за 10, 15, 20 тысяч евро. І гэта вельмі цікава, хто гэта ўсё набывае. Ну вось, калі так паглядзець, Star Citizen гэта пабудаваны метасусвет. Вось ён яшчэ не існуе, а гэта ўжо метасусвет. Гэта МММ. Ну так. Ці невядома, атрымаеш ли ты якісьці выхлап ад сваіх грошай, якія ты ўклаў. Але, ну, зараз ёсць геймплей, але там, каб яго нават, каб набыць гэтую гульню, там трэба 3 абрада вуду правесці.
бо яно набываецца толькі там з іх старонкі, гэта ўвогуле не пакупка, а яксьці інакш называецца, і такі багата вельмі, там ёсць зараз контент, ён ёсць, яго не так багата, як, напрыклад, у тым No Man's Sky, і ён не такі вельмі вясёлы, як, напрыклад, ён нагадвае No Man's Sky у самом пачатку пуці, з лепшай аптымізацыяй, з лепшай аптымізацыяй, канешне, але я пра кантэнтную частку кажу, то што калі з'явіўся ў No Man's Sky, у ім было што рабіць, але гэта вельмі хутка сканчвалася. Мне здаецца, што у Star Citizen зараз тое ж самае. Можа быць. Я глядзеў геймплей Star Citizen, і я такі, выглядае вельмі цудоўна. Багаў яшчэ больш. Ну так. Я такі, але ведаеш, там таксама зараз много вельмі пра тое, што, дарэчы, да, ён выглядае цудоўна, канешне, але рабіць у ім таксама няма чаго. Вось так, яны дадаюць мелкія там сацыяльныя функцыі, дадаюць яшчэ нешта, але я вось не разумею, як у гэта гуляць, таму што мне здаецца, што гэта гульня ў тым, што ты сачыш з гульнёй, як яе распрацоўваюць. Вось я заплаціў 10 000 евро, каб просто паглядзець, як вы мяне завтракамі корміце. Каб мне часткамі контент давалі. Ну так, раз у 10 год. Ну ці так. Ну, калі-небудзь, можа быць, яна дабярэцца да рэлізу, нашы праўнукі яе пабачаць, але зараз ніякай веры ў гэтую гульню у мяне няма. Бо гэта проста гэты праект, у які ўкладаюць грошы, а ён ніякага выхлапу не дае. Ну так, там зрабілі так, што ты можаш, анімацыя твару твайго персанажу, яна бярэцца з тваёй веб-камеры, і тое, што ты кажаш, анімацыя твару таксама перадаецца ў гульне. Адзін плагін у Unity гэта вырашае? Так, але разумееш, чым праблема? Навошта? Па-першае, навошта, у другое, там усе ў скафандрах. Ну, я кажу, гэта як у EVE Online. Так, і гэта патрэбна толькі там, ведаеш, для 2-3 функцый. Напрыклад, я таксама ведаю пра праблему аб тым, што ўсё асяроддзе, якое ёсць у гульне, яно асобна храніцца дзесьці на серверах. І серверы з-за гэтага там ось хтосьці узяў кубак, перанес яго, паставіў другое месца, ўсё, ён занова гэта ўсё абрабатывае, сервер. І з-за гэтага сервер вельмі часта ён проста кладзецца. Мне гэта нагадвае тую гісторыю, якая была у вельмі такая старая ММО, яе Рычард Гэрриот распрацоўваў. Як она называется? Ultima. У Ultima была такая тэма, што асноўная частка прадметаў, з якімі нельга ўзаемадзейнічаць, яны знаходзіліся на сервере. А тым, што можна взаемадзейнічаць, знаходзілася ў кліента, то бок на кампутары гульца. І яны, калі выпусцілі гульню, яны забылі пра тое, што яны не прапісалі нічога для вады. І воду можна, вады ўвогуле не было. І яны дадалі воду ў кліент. І выйшло так, што калі ты падыходзіў к вадзе, ты тыкаў на розныя пікселі, і у якісьці час ты просто падымаў піксель з вадой, і можна было частку акіяна з сабой насіць. І яе можна было, напрыклад, выкласці на землю, дастаць удачку і пачаць рыбачыць з ёй. Вось, і гэта было вельмі такое даўнішняя тэма, гэта пафіксілі потым, мне здаецца. Але гульцы да сіх памятаюць. Дзе Рычард Гэрриот, а дзе? Ну, мы ж не ведаем, пакуль што Star Citizen не выйшаў. Калі-небудзь. Высветлілася, хто вінават у багах кіберпанку на старце. Выданне PC Gamer апублікавала расследаванне аб румынскай QA, Quantic Lab. Вось, гэта студыя, якая займаецца тэставаннем гульняў да таго, як яны выйшлі. Яна займалася такімі гульнямі, як Cyberpunk 2077, та яшчэ NBA 2K21. Вось цікава, як было з багамі ў NBA, таму што я не сачу за сімулятарамі. Ты бачыў гэтыя багі прям у момант, калі паказвалі трэйлер FIFA новай, там, дзе проста на заднім пляне стаяў гулец у T-позе. Так такое бывае. І все такія, нават у трэйлеры. Дзякуй. Ну вось, таксама супрацоўнікі азначаюць, што над кожнай гульнёй працавала 10 па 30 чалавек, у якіх нават не было досведу, большай часткі не было досведу ў тэставанні гульні, ці ён быў, але не больш, чым за год. І гэта вельмі цікава, бо як яны тада іх набіраюць? То бок, як піша выданне PC Gamer, Quantic Lab увесь час хлусіла сваім кліентам і пра досвед сваіх распрацоўшчыкаў.
точнее гэтых тэсціроўшчыкаў. І то колькі яны працавалі над праектамі, якая у іх адукацыя і так далей. Але гэта, ведаеш што, гэта не такая незвычайная сітуацыя, таму што ўсё, што тварыцца ў айцішкі вось на заказных праектах, якія толькі ёсць, гэта добра. Я ведаю, што ў мяне шмат людзей, якія працавалі там, напрыклад, не буду называць кампанію, ну в дупу, яшчэ каму-небудзь праблему потым зраблю. Яны просто заўсёды казалі, што даже у буйных кампаніях, там, дзе па некалькі тысяч чалавек, заўсёды з'яўляецца такая сітуацыя, што іх застаўляюць хлусіць, і Джун прыходзі на праект як распрацоўшчык, яму кажуць: вось ты зараз сеньор, ідзі распавядай што-небудзь незнаёмымі словамі, каб кліент нічога не зразумеў, а потым мы на твоё месца знойдзем якога-небудзь там хлапца, які знаходзіцца ў Мумбаі, які будзе распрацоўваць гэта за 3 копейкі. Ну, гэта просто вось рэальная гісторыя таго, што я бачыў сваімі глазамі. Сама Quantic Lab у апошнія гады брала больш праектаў на тэставанне, чым магла сабе дазволіць. Сітуацыя дасягнула апагею, калі Quantic Lab прыступіла да вось якраз Cyberpunk і NBA 2K21. І цікава, конечно, тое, як яны просто вырашалі на гэта падпісацца, таму што я бачу, як яны сядзяць просто у пакоях і такія: у нас ёсць гульня, якую ўсе чакаюць. Так. Увесь свет чакае гэту гульню. Яна распрацоўваецца 8 год. Так, нам трэба 30 чалавек, якія не маюць ніякага досведу ў тэсціроўшкі гульнь. Побач сядзіць PM і такі: не, у нас ёсць людзі, якія могуць гэта зрабіць. Нам такія не трэба. Не трэба, нам трэба, каб лайно было. Нам потым трэба яшчэ патчы прадаваць. Ну не ім, а вось ведаеш, а калі яны бы у гэтым был замысел, каб потым патчамі шыніць, Тады атрымліваецца, што No Man's Sky пашло па такому шляху? Ну, у No Man's Sky так. Ну, мне здаецца, што ў No Man's Sky, ведаеш, шлях такі, ён просто напісаны зоркамі. Там же усе дадаткі, яны бескаштоўныя. Ну так. Ніяк у Кіберпанка хочу заметіць, таму што хочу азначыць. Хіба Кіберпанк трэба набываць? Па-першае, трэба будзе набываць, другое, дадаткаў яшчэ і не выйшла, таму што яны ўжо прасралі ўсе срокі. Так выйшаў уже адзін дадатак, які там найбуйнейшы. Анансаваны. То яны ўсё яшчэ ў лайне сидзяць? Ну так. Яны пакуль яшчэ выпускаюць патчы, але ведаеш што, я калі запускаў апошні раз Кіберпанка, я запускаў яго апошні раз тыдня 2 таму, ён усё яшчэ багованы. Даже на Нацгене яны ўсё яшчэ выглядае ўсё вельмі недобра. Сумна. Але у Кіберпанк ужо можна пагуляць, таму што зараз ён гулябельны. Там увогуле можна прайсці сюжэтку, там можна атрымаць асалоду ад усяго этого. Але ну што, Quantic Lab'у струкоў за каўнір. Так, і 100 гыкаў у сроку. Ну, няхай разыраюцца, і больш так ніхто не робіць, таму што такія кампаніі, яны не должны быць жизнеспасобны. Гэта вельмі цудоўна як прымер таго, што як не трэба рабіць. Ведаеш тое, што вось у нас ёсць буйная студыя, якая там тэстуе гульні, і ўсё. Потым высвятляецца вось такое, і ўсё, і все такія: добра, зразумелі, то нам трэба шукаць кагосьці, хто на тэсціроўкі сядзіць больш за 2 дні. Актрыса Белла Рамзі, цікава, ці з'яўляецца яна кім-небудзь Гордану Рамзі, якая сыграла Эллі ў экранізацыі The Last of Us, распавяла... Бастардам. Яна распавяла, што стваральнікі серыялу папрасілі акцёраў не гуляць у гульні па The Last of Us ад Naughty Dog. Увогуле гэта тэма такая распастранёная, таму што калі здымалі гульню Трону, там таксама прасілі не чытаць раманы і нічога не ведаць, акрамя сцэнара. І чаму бы гэта магло быць? У мяне толькі 2 версіі. Першая, каб яны не ўбачылі, чым скончылася гульня і не расчараваліся. Так. Не, ну слухай, там добры фінал, але каб не было для іх спойлераў. А другі варыянт гэта тое, што ці можа быць такое, што яны знімаюць лайно не па гульне. Так, не па гульне, і яны пагуляюць гульню і такія: так а тут жа мусіць быць, ну, типа інакш. Гульня была вось так, яны такія: нельга, шахану. Ідзе чуль. У меня есть маленькие надеи на HBO, таму што HBO, калі так глядзець, не здымае такое ўжо лайно, таму што зараз можна паглядзець, як яны здымаюць новую гульню Тронаў, і з'яўляецца не так кепска, я б сказаў. Але ёсць людзі, якім больш там падабаецца ўладар пярсцёнкаў ці іншае, але... Напрыклад, Лекс.
Ну, мне здаецца, што ўладар пярсцёнку будзе зараз серыял падабацца тым, хто не чытаў кнігі. Ну гэта ведаеш, мне падаецца, што ўладар пярсцёнкаў гэта такі серыял, як той же самы Вікінг. Ну так. Валчонак, ці як ён так называўся. Гэта вось серыял на асобнае кола людзей напрамаваны, якія вось вам цікава, глядзіце, мы яго ствараем, вось усё гэта для вас. А вось што адбудзецца ад The Last of Us, таму што The Last of Us у яго вельмі шмат тых, хто хоча яго ўбачыць хутчэй. Паглядзім, як адбудзецца. Я магу блыты, там жа была навіна, што пілотную серыю здыме Кантемір Балаганаў, так? Балабанаў? Не, Балаганаў. Груз 200. Таму што калі Балабанаў будзе гэта здымаць, там Элі ў першыя секунды памрэ. І заб'е Джоэл. А перад гэтым ізнасілую. Ну, таму што людзі ж яны такія. Ты ж ведаеш, ты калі глядзіш Балабанова, у цябе потым прыйдзе мент. На гелікі з водкай. Я аб гэтым не ведаю, але каб ім не абасрацца. Слухай, вось варыянт абасрацца ён вельмі вялікі, таму што калі ты здымаеш нешта, вось ведаеш, ты бярэш якую-небудзь, нам, напрыклад, хронікі Амбера, цудоўная кніга, але чытала яе не шмат людзей. А вось у The Last of Us гэта такі адзін з ключавых эксклюзіваў PlayStation. І вельмі шмат людзей набывалі сабе 3-ю плойку, 4-ю плойку, зараз 5-ю плойку, каб перапраходзіць гэта. Вельмі шмат людзей закаханы ў гэту гульню, і вось гэта і ёсць аўдыторыя серыяла, якая будзе глядзець яе. Ну, ведаеш што, дасі матка боска. Усяму гэтаму пайдзе ён па шляху Ведзьмара, тады калі людзі зразумелі, што гэта асобны праект і не трэба яго параўноўваць з гульнямі. Вось зараз ось так, гэта тая ж самая праблема, што назавіце серыял яксьці па-другому. Не рабіце гэта па матывам гульні. Ну так, у сусвеце. У сусвеце, так, але я буду глядзець, я не буду чакаць, але я пагляджу пілоты, і мне будзе цікава, што далей будзе адбывацца з гэтым серыялам. І калі ён выйдзе, мы з табой усё роўна па яго паразмаўляем на падкасце. Паглядзім серыі 2. Ну так. А потым CD Projekt Red выпусціць раман паводле матываў Cyberpunk 2077. Гэта будзе выключна раман, там не будзе ніякіх малюнкаў. Гэта будзе выключна вось вам чытайце. І у ім будзе распавядацца пра небяспекі ў Найт-Сіці. Як я і казаў раней, была б цудоўная ідэя, каб зрабілі штосьці, што датычыцца ось Найт-Сіці, гісторыі, якія адбываюцца ў гэтым горадзе, бо гэта просто такі буфер гісторый. І зараз яны будуць рабіць раман. І яны ўжо паказалі вокладку гэтага рамана. Вокладка, як па мне, выглядае вельмі цудоўна. Мне спадабалася яна. Гэты раман будзе пісаць польскі аўтар Рафал Косік. Але ён не працаваў ніколі над раманамі па відэагульням. Ну, вось ведаеш, што гэта не такая ўжо праблема. Мне здаецца, калі аўтару кажуць, у нас ёсць свет, вось вам канцэпцыя гэтага свету, напішыце пра гэта раман, вось вам яшчэ і цудоўнае анімэ па гэтаму свету, вось вам яшчэ і лайняная гульня. Забагованая гульня. Так, яна не лайняная. Забагованая гульня. Паглядзіце, стварыце раман, всё. Цудоўна. Слухай, пакуль што ўсё, што стварае у сусвеце кіберпанка CD Projekt Red, што датычыцца гісторыі, яно вельмі добра і ў тым часе і гульня. І мне здаецца, што было б цудоўна, калі б аўтары анімэ пагутарылі з гэтым хлапцом, які будзе пісаць раман. І мне здаецца, што ў іх атрымаецца такі мэч, дзе яны знойдуць агульныя тэмы, якія можна перадаць ад аднаго другому. Было б цудоўна. Мне вельмі не хапае якога-небудзь добрага кіберпанку зараз у кнігах, таму што раней мне гэты жанр вельмі падабаўся, мне вельмі усё, што выхадзіла ў кіберпанке, такого вось галоўнага, як нейрамант, я чытаў, канешне, і зараз просто CD Projekt можа просто развіць гэтую франшызу так, як яны ж гэта не маглі зрабіць з Ведзьмаром, напрыклад, таму што там пан Сапкоўскі, толькі пан Сапкоўскі мае права пісаць у гэтым сусвеце. А тут ужо можна развярнуцца, і тут ведаеш, як, напрыклад, з гульнямі па метро 2033, 2034 і так далей,
дзе шмат аўтараў, акрамя Дмітрия Глукоўскага, яны пачалі пісаць у гэтым сусвеце. Калі так, то добра. Вось калі выйдзе раман, я яго пачытаю, тому што я сачу за тым, што выходзіў у навінках літаратуры. Мне здаецца, я не буду нават яго адчыняць. Мне здаецца, што ты ўвогуле не будзеш чытаць кнігі ніколі. Бо я тупы. Я калі-небудзь хацеў бы зрабіць вось просто выпуск пра любімыя кнігі і ставце клас і падабайку, калі вам падабаецца гэта ідэя. Таму што я знайду чалавека, з якім можна гэта табе цікава трэба паразмаўляць пра к кнігі. дзяўчынамі за белліт пад піва. Ну я ж не пра белліт, я ўвогуле пра літаратуру. Але мне здаецца, што мы з імі не знаёмы, таму... Але ідэя закінута, я паразважаю над тым, што можна зрабіць у гэтым плане. Слухай, тут Марк Цукерберг заявіў, што ў аватару яго метасусвету нарэшце з'явяцца ногі. Ведаю, што ў іх не было ног. Хто-небудзь, што-небудзь ведае пра метасусвет Фейсбука, таму што, мне здаецца, гэта жарт нейкі, таму што ніхто ў яго не гуляе. Вось даже тых, хто маюць права ўвайсці ў гэты метасусвет, тых, хто яго распрацоўваюць, працоўнікі Фейсбука і так далей, яны даже над ім ржуць, таму што для іх вводзяць квоты, колькі часу яны должны праводзіць у гэтым метасусвеце. І навошта ён вогуле? Ну вось мне таксама цікава, таму што... Ну гэта вельмі добры хаб, калі ведаеш, ты такі вельмі прагрэсів мэн, там усё гэта, у цябе свая кампанія, ты такі, мы сёння збіраемся, у цябе там працоўнікі ў розных кутках свету, мы сёння збіраемся на канферэнцыю, і вы гэтыя все шлемы, усе гэтыя акуляры, ўсё, і вы такія сядзіце ў кабінеце, у VR-чаты. Так, вы усе такія без ног. Сядзіце на сваіх пупках, не як расійскія вайскоўцы. Блядь! Ну так вось, вы ўсе такія сядзіце, вы ў метавселенай, вы там прагрэсів компані, ўсё вельмі цудоўна. Але як гэта ўжываць, напрыклад, ну, проста каб свой дасуг чымсьці, ну, ёсць гульня, якая дазваляе табе рабіць тое самае, просто ты пампуеш і ўсё. Любая гульня. Ну так. VR-чат, ты вспомніў пра VR-чат, о, куру. Да, ён жа жывы яшчэ, ведаеш? Так, я ведаю, ён вельмі... Там ёсць карыстачы, якія вось у ім жывуць. Do you know the way? Я не ведаю, навошта ўвогуле гэта, я не ведаю, каму гэта патрэбна. Мне здаецца, што гэта мертванароджаная ідэя, якая з'явілася ў галаве Марка Цукерберга. І, мабыць, яна вельмі папераджае час, і мы яе проста не разумеем, але гэта не маё. Гэта як робот ад Тэслы. Так. Навошта ён? Ну, навошта? Не, робот ад Тэслы гэта маркеталагічны ход. Ну так, гэта зразумела, але ніякага сэнсу такога няма. А Facebook займаецца распрацоўкай. Ну, вось, і я толькі зараз, калі ты прачытаў гэтую навіну, я памятаю, што я яе публікаваў, але я толькі зараз заўважыў, што ён Цукерберг. А я ўвесь час яго назваў Цукенберг. Серьёзно? Так. Я не ведаю, як я так перакладаў і не заўважыў, але вось вам. Наша любимая студыя Dontnod. Ну, як наша любимая. Я ад іх гуляў толькі ў Life is Strange. Яна падзялілася сваімі планамі у сваёй праваздачы за першую палову 2022 года. І з 2023 года па канец 2025 года яны плануюць выпусціць 8 розных гульняў. 8. Ну, слухай, з тым, як Dontnod распрацоўвае гульні, і тое, што гэта адно і тое ж кінцо. Ну, ніякага дызрэспекту Dontnod за кінцо, таму што мне гэта кінцо вельмі падабаецца, і я велізарны фанат, так, што мы з табой зрабілі амаль што цэлы выпуск пра тое кіно, якое робіць Dontnod. І клёва, я буду сачыць за тым, што яны робяць, і мне здаецца, што я ў кожны тайтл, акрамя Life is Strange 2, гуляў у іх. І акрамя Tell Me Why, але вось Tell Me Why зараз буду праходзіць, таму што я яе толькі спампаваў. Вось, буду сачыць, буду сидзець на хайпе, буду заносіць ім грошы, даже калі гэта не выйдзе ў геймпасе, я буду заносіць ім грошы, і мне цікава, мне падабаецца тое, што яны робяць, і я лічу так, што тое, што робіць Dontnod, гэта не відэагульні, гэта мастацтва. Так, гэта вось, гэта паўнавартыя картыны.
назовем гэта так. Гэта не малюнак. Як паглядзець адзін сезон добрага серыяла? Вось пагуляць у штосьці адтонтнут. Да, і па колькасці часу, якое ты страчваеш на прахаждзенне, і па якасці, якая атрымліваецца таго, што яна робіць. Таму што мне здаецца, што даже калі бы я пагуляў Life is Strange 2, мне было б таксама цікава, але просто колькасць вось гэтай насильно всунутай повесткі, якая ёсць, ну, мне гэта не падабаецца. Таму што здаецца, што гульню толькі ради гэтага стваралі. Вось я спампаваў уже сабе True Colors, але я ніяк не могу дайсці да запусціць. Давай, у меня есть да цябе добрая прапанова, давай мы яе пройдзем з табой на стріме. Запустим с тобой стрим, запустим у першай гікаўскі і там далей паглядзім просто. Ты будзеш праходзіць, я буду каментаваць і паглядзім, якія выбары будзеш рабіць ты. Як варыянт, чаму не? Дзякуй вялікі за тое, што паслухалі. Гэта быў першы гікаўскі. Хачу вам яшчэ раз нагадаць, што у нас ёсць цудоўны тэлеграм-канал з лепшымі навінамі ў гэтай гульне. Таксама вы можете заставіць нам свае пытанні. І можна заставіць іх і ў Твиттері, і ў Телеграме. Можна просто нас тэгнуць, я тады гэта ўбачу. Таксама заставляйте свае адзнакі на Spotify та Apple подкастах. Таксама не забывайце далучыцца да нас на Яндекс.Музыкі і других пляцоўках, на якіх вы нас слухаеце, калі вы яшчэ на нас не падпісаны. Прыходзьце до нас у Вільню. Можете у Вільню, можете у наш телеграм-канал, можете у нашу суполачку. Таксама райце нас сваім бацькам, сябрам, друзьям, катам. Да пабачэння.